Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Бог у святым месцы сваім, і Ён збірае народ свой у сваім доме, і Ён сілу і моц дае народу свайму. Гэтую святую Імшу ахвярую за памерлых сем'яў Кірвель і Корбе, Уладзіслаў, Эльжбета, Ядвіга, Анна, Антон, Сяргей, Ян, Сяргей, Станіслава і Сяргей Вацлаў. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Тваёй міласэрнасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі дабротамі, каб яны вялі нас да дабра вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне другой кнігі Валадарскай. У тыя дні адзін чалавек прыйшоў з Баал-Шалішы і прынёс чалавеку Божаму хлеб пачаткаў, 20 ячменных хлябоў і свежае збожжа ў торбе сваёй. І сказаў Элій: «Дай людзям, каб елі». І сказаў слуга ягоны: «Як магу я пакласці гэта перад сотняй чалавек?» Ён зноў сказаў: «Дай людзям, каб елі. Бо так кажа Пан: «Будуць есці, і застанецца». Тады паклаў перад імі і елену, і засталося, паводле слова Пана. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан насычае нас удосталь. Пан насычае нас удосталь. Няхай славяць Цябе, Пане, усё Тваё стварэнне, і ўсе святыя Твае благаслаўляюць Цябе. Няхай апавядаюць пра славу Твайго валадарства і магутнасць Тваю абвяшчаюць. Пан насычае нас удосталь. Вочы ўсіх з надзеяй глядзяць на Цябе, і Ты даеш ім ежу ў свой час. Ты адкрываеш сваю руку і ўдосталь насычаеш усё жывое. Пан насычае нас удосталь. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах і верны ва ўсіх сваіх справах. Блізкі Пан да ўсіх, хто Яго кліча, да ўсіх, хто кліча Яго ў праўдзе. Пан насычае нас удосталь. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, малю вас я, вязень Пана, паступаць годна паклікання, якім вы пакліканы, з усёю пакораю і лагоднасцю, з доўгацярплівасцю, церпячы адзін аднаго ў любові, стараючыся захаваць еднасць Духа ў саюзе міру. Адно цела і адзін Дух, як вы пакліканы ў адной надзеі вашага паклікання. Адзін Пан, адна вера, адзін хрост, адзін Бог і Айцец усіх, які над усімі і праз усіх, і ва ўсіх нас. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алелуя, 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 алелуя. Вялікі прарок паўстаў сярод нас, і Бог наведаў свой народ. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе. У той час Езус адышоў на другі бок Галілейскага або Тыберыядскага мора. Ішло за ім мноства людзей, таму што бачылі цуды, якія ён учыніў над хворымі. Езус узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі, а набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Калі Езус узняў вочы і ўбачыў, што мноства людзей ідзе да яго, сказаў Філіпу: Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх? А казаў гэта, выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталося хоць крыху». Адзін з вучняў ягоных, Андрэй, брат Сымона Пятра, кажа яму: «Ёсць тут адзін хлопец, які мае пяць ячменных хлябоў і дзве рыбы. Але што гэта для такога мноства?» Езус сказаў: «Загадайце ім сесці». А было на тым месцы шмат травы, і селі людзі, якіх было каля 5000. Езус узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў. Таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з пяці ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Езус, сказалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Езус даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Бо так сёння Езус гаворыць у Евангеллі сваім вучням: «Загадайце ім сесці». Канешне, зялёнай травы няма, але на лаўках таксама вельмі добра. Сёння, гледзячы на Евангелію, мы падобныя, кожны з нас, да гэтага натоўпа, які прыходзіць да Езуса Хрыста. Бо, напэўна, кожны з нас мае шмат патрэбаў, чагосьці патрабуе ў жыцці. Патрабуе і грошай, патрабуе рэчы матэрыяльных, патрабуе здароўя, патрабуе таго, хто бы мог параіць, штосьці падсказаць, як добра зрабіць. Патрабуе таго чалавека, з якім бы можна было бы пагаварыць, які бы быў побач, патрабуем таго, хто можа нас падтрымаць. І, гледзячы на гэтыя ўсе словы, гледзячы на гэты натоўп, яны добра робяць, што прыходзяць да Езуса. І мы, прыходзячы на святую імшу, выбіраем добра, бо прыходзім да Езуса, да таго, хто можа нас выслухаць, хто можа нам дапамагчы, хто можа даць перадусім гэты супакой духовы, які нам вельмі неабходны. Канешне, прыходзячы да Езуса, можа, і да канца і не разумеем, і не ведаем, як усё станецца. Але Езус сёння праз прыклад апосталаў вучыць нас перадусім поўнага даверу Пану Богу. Праз што ён вучыць? Паглядзіце, як ён выпрабоўвае сваіх вучняў, гаворачы да іх, каб пашлі і папросту накармілі усіх гэтых людзей. І, як мы бачым, апосталы пачынаюць, канешне, добра ўсё робяць, пачынаюць камбініраваць і пачынаюць папросту шукаць выхад з гэтай сітуацыі вельмі складанай. Бачым, як Філіп, апостал, адразу пасчытаў усё, пасчытаў, што мае 200 дынараў, і сцвярджае, што гэтага не хопіць, каб накарміць столькі людзей. Далей Андрэй, апостал, таксама шукае, ідзе і знаходзіць гэтага хлопца, які мае пяць ячменных хлябоў і дзве рыбы, але сам сцвярджае, што з гэтага для такога мноства людзей. Як жа гэта сітуацыя падобна да той, калі апосталы, калі плылі на лодцы і прыйшла бура, таксама хацелі ўсё вырашыць самыя, хацелі ваяваць з гэтай бурай, але у канцы канцоў убачылі і зразумелі, што нічога не могуць учыніць, і толькі потом убачылі, што Езус ёсць у лодцы і спіць, і папрасілі у яго аб дапамозе. І сёння, гледзячы на гэтыя крокі апосталаў, і трэба сабе ўсвядоміць, што першае, ад каго мы павінны начаць, гэта ад Пана Бога, ад просьбы у яго. Гэта вельмі важна, і сёння сам Езус падкрэслівае, што значыць прысутнасць малітвы. Бо ён учыніў гэты цуд простым такім гэстам, бо ён памаліўся і потым раздаў тым, хто сядзеў, хлеб і рыбу. І поэтому добра, як кожны з нас, устаючы зрана, першае, што ўчыніць, гэта зробіць знак крыжа і распачне дзень у імя Божае. Вельмі добра, як сёння Езус перад гэтым пасілкам, але таксама мы, калі сядаем есці, таксама зробім знак крыжа і падзякуем Пану Богу за тое, што мы можам есці, і за тое, што папросту маем што. І поэтому як жа вельмі значная ёсць гэтая малітва, якую мы прамаўляем кожны дзень. Малітва «Ойча наш». Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. І Езус, як мы бачым у сённяшнім Евангеллі, дае тое, што нам неабходнае. Сёння ўспамінаем святога Крыштафа, апекуна усіх кіроўцаў, і поэтому як жа вельмі важна перад распачаццем якойсьці вандроўкі таксама зрабіць знак крыжа, та папрасіць Пана Бога, каб благаславіў, бо мы ведаем, што і тэхніка можа сапсавацца, і чалавек можа якуюсьці памылку ўчыніць. І поэтому як жа вельмі важна папрасіць, каб Бог апекаваўся намі. Калісьці пачуў ад аднаго чалавека, кажа: «А мне Бог не патрэбны, бо я па жыцці з'яўляюся такім вязунчыкам, мне ўсё выдаецца». Ну, у адказ ён пачуў толькі адно. Кажу, што можа, ты не вязунчык, але маеш, напэўна, добрага анёла-ахоўніка, і табе Пан Бог благаслаўляе. Толькі мусіш убачыць гэта. Не ведаю, ці гэта зразумеў. Але сёння Езус нам проста гаворыць: усё, чаго мы хочам, усе справы, якія мы чынім, мы павінны распачынаць у імя Божае. І поэтому, напэўна, сёння гэты натоўп, гэтыя людзі, калі убачылі такі вялікі цуд, то першае, што хацелі зрабіць, гэта схапіць Езуса, каб зрабіць яго каралём. І вельмі важна запытацца, а ці Езус валадарыць і кіруе маім жыццём, альбо нешта іншае? Але калі Езус, то вельмі добра. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцыі Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, і які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. З вераю ў збаўчую моц Езуса Хрыста узнясём праз Яго заступніцтва да Бога Айца нашы супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб яго вера, надзея і любоў паказвалі свету шлях да Божага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб пад кіраўніцтвам Духа Святога ён садзейнічаў умацаванню сярод хрысціянаў сапраўднай еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча прапаведаваць добрую навіну аб Божым Валадарстве, каб дзеля Яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асаблівым чынам за памерлых сем'ю Кірве, Корвін, Сяргей, Уладзіслаў, Эльжбета, Ядвіга, Анна, Антон, Ян, Станіслава, Вацлаў, просячы для іх радасці жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад Яго дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Божа, учыні, каб мы не пераставалі ўзносіць да Цябе малітвы і вучыліся распазнаваць Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане, усё маё жыццё і Цябе дарой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё і Цябе дарой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі дары, якія мы Табе складаем з таго, што, дзякуючы Тваёй шчодрасці, атрымалі. Няхай праз моц Тваёй ласкі гэтая ахвяра асвяціць наша зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны. Хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змоўку паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, са святым Крыштафам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, Святы Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Бацьку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Раздай тым, хто Дні свае маўчанне, скрый мяне ў белай госціі, забяры маю цемру. Молімся. Пане наш Божа, мы прыняли Найсвяцейшы Сакрамант, вечны ўспамін мукі Твайго Сына, учыні, каб гэты дар Яго невыказнай любові паспрыяў нашаму збаўленню. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы душпастырскія, 17 нядзеля звычайная. 26 ліпеня ў панядзелак успамін святога Яўхіма і Ганны, бацькоў Найсвяцейшай Панны Марыі. У гэты дзень асаблівым чынам молімся за нашых дзядуляў і бабуляў. 29 ліпеня ў чацвер успамін святой Марты, 30 ліпеня ў пятніцу успамін святога Пятра Хрызалога, біскупа і доктара Касцёла, 31 ліпеня ў суботу успамін святога Ігнацыя Лаёлы, прэзбітэра. Адразу пасля святой Імшы адбудзецца благаслаўленне транспартных сродкаў з нагоды ўспаміну святога Крыштафа. Выйдзем на вуліцы, памолімся, і потым працэсійна ўсё будзе асвечана. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце ў інтэнцыі нашай радзімы будзе адбывацца наступным чынам: у сераду, суботу, нядзелю з 14 гадзіны да 19, чацвер не будзе, іншыя дні з 14 да 21 гадзіны. На гэтым тыдні нармальна ўжо будзе адкрыта капліца, поэтому можна прыходзіць і маліцца. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, тэрыторыі вакол яе і тых, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае і нарадзіў дзяцей, за Арцёма і Анастасію з нагоды шлюбу, за Іллю, яго бацькоў і хросных з нагоды хросту. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы бессмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы бессмяротны, змілуйся. Святы.